Дзень, з якім звязана вялікая колькасць рытуалаў, вераванняў і легенд. Нашы продкі лічылі, чым весялей пройдзе гэты дзень, тым лепш пройдзе і ўвесь год. Убачыць сёння птушку таксама лічылася выдатнай прыкметай. Казалі, жаўрукі вясну на крылах несуць. Особо важным являлся вот именно этот день, когда день равен ночи. В этом какой-то вот знак равенства между добром и злом, как равно в жизни имеет значение и влияет на судьбу. Наши предки удивительно были вот гармоничны с природой. Мы немножечко теряем вот эту связь с природой. Зіма, не глядзячы на ўсе сюрпрызы, азначаюць навукоўцы, была аптымальнай. І астранамічная вясна цалкам супадае з ходам кліматычных цыклаў. Как раз такой ход именно метеорологических показателей вполне адекватный и нормальный нашей природной зоне. Природа плавно и равномерно подстраивает ритм всех природных процессов под медленный выход на весеннюю ритмику. Па розных прыкметах варажылі на характар будучага надвор'я. Лічылася, калі яно ў гэты дзень добрае, лета будзе цёплым і прыйдзе ў тэрмін.